Сёння мы з вами зноў гатуем. Моя бабуля вырашылі паўтарыць за мной і прыгатаваць тое самае. Пракалоць бульбу вілкай. Я чагосьці не ведаю, а? Бярэм ад жыцця, што даюць. Як гэтыя павара, вось так вот Шкварчыць. Не рабі гэтага, не гатуй. Усім прывітанне, вы на канале Алівія Кан. Сёння мы з вами зноў гатуем. Што мы сёння гатуем, гэта самому Богу известно, таму я вырашыла з вами на камеру выбраць гэты рэцэпт. Ну што, зачытваю. Рэцэпт вельмі смачнай стравы на абед. Лагман. Лагман з курыцай заваюе сэрца любога мужчыны. Мне не патрэбна такое. Прапускаем. Зачытваю далей. Бульба ў духовцы. Запечная па гэтым рэцэпце падыдзе як асноўная страва і як гарнір. Добра. Мяне не вельмі цікавіць, як оно там і где яно там. І куды яно там падыдзе. Але карцінка выглядае вельмі смачна, таму гатуем. Я ўжо забылася, што мы сёння гатуем. Ох, старая ўжо стала. Як час хутка бяжыць. Пачынаем. Ввогуле я яшчэ не паглядзела, ці ёсць у мяне гэтыя прадукты ў гэтым вось. Як гэта называецца? Лядоўка, халадыльнік. Я не ведаю. Включыць духовку і разагрэць до 180 градусаў. Мою бульбу. А вы напишите в комментариях, ці часто вы готуете. А может вы заказываете доставку? Напиши в комментариях. В першым відэа пра гатаванне я паспрабавала У першым відэа пра гатаванне было хрушчы на кефіры. Не так. галён на кефіры. І моя бабуля вырашылі паўтарыць за мной і прыгатаваць тое самае. У іх таксама не атрымалася ніякая форма галя. Хрушчэй. А атрымалася галё на кефіры. А дакладней пышкі. Таму наконт рэцэпту я не памылялася. Таму не гатуйце па гэтаму рэцэпту. У рэцэпце пішуць, што трэба пракалоць бульбу вілкай. Ай, больно! Спадзяюся, пасля такога мяне не заблокаюць. За жорсткае абыходжанне з бульбай. Ай! Ну што, ўсё гэта ў духовку. Што гэта было? Это новая функцыя лампы? Я чагосьці не ведаю, а? Бульбу мы загрузілі на гадзіну, таму цяпер займемся начыннем. Знову лампа кудысь едзе. У рэцэпце напісалі, што трэба дробна парэзаць бекон. А так як я яго не знайшла у халадзільніку ці ў лядоўцы, бярэм ад жыцця, што даюць. Каўбаса. Давайте з вами зараз абмяркуем надвор'е. Вось у нас у Гданьску было сёння сонечна, прыгожа. Мне заўсёды было цікава, як гэтыя павара, вось так вот, як яны гэта робляць. Калі мяне зараз глядзяць кухары ці хаця б людзі, якія умеюць гатаваць, калі ласка, не выколвайце сабе вочы. Лепш падпішыцеся на мой YouTube канал. Гатова. Зараз гэта трэба ўсё пасмажыць. Шкварчыць. Ведаеце што, я зараз сябе ачушчаю, як у дзярэвні. На кухне пылае агонь, вось там вось штосьці шкварчыць у бабулі. І я такая, прыхожу, і гэта ўсё ем, і так смачна, але не ў гэты раз. Таму што я не ў дзярэвні, не ў бабулі, і ўсё раблю сама. А цяпер трэба націрэць сыр на дробнай терцы. На терцы? Не ведаю. Дастаю бульбу, а яшчэ паглядзіце на гэта. Вам не здаецца, што гэтыя дзюрачкі, падобныя на маленькія вочы, якія такі аруць мне. Не рабі гэтага, не гатуй! Усім хай! Бульба прыгатавалася.
І цяпер мне трэба яе пачысціць. Сумнівна выглядае, але смачна пахне, таму я ўжо хачу яе з'есці. Выглядала як реклама бульбы. Ты гэтага не бачу. Не кажы маме. Ну вось, я пачысціла бульбу. Зрэзаць верхнюю частку запечанай бульбы ўздоўж. Нічога не зразумела, але вельмі цікава. Карацей, трэба гэта зрабіць вось так. Я зламала бульбу. Есці ж не трэба. Вось што ў мяне атрымалася. Вось, одна нормальная бульба. Сэли, куда? Куда лезешь? Теперь трэба дадаць бульбаную мякаць, сыр і каўбасу ў одну міску. Усё перамяшала, і цяпер трэба гэта ўсё загрузіць вось сюды. Ну, я спрабавала гэта зрабіць, але у мяне не ўсё атрымалася. Добра, молись, молись. Гэта ўсё я паставіла ў духоўку на 10 минут на 200 градусаў. У рэцэпце піша, што павінна атрымацца божественно. Божественно. Што павінна